Сельскі раёны Магілюўшчыны будуць браць удзел у міжнародным інвестфоруме, які адбудзецца на гэтым тыдні. Яны прадставяць розныя праекты. Раённыя ўлады вітаюць усе бізнес-ініцыятывы, якія можна рэалізаваць на карысць людзей. Напрыклад, у Бялынінскім раёне працуюць 62 прыватных прадпрыемства, з якіх трэць у сферы вытворчасці. І больш з прыватных вытворцаў працуюць у сельскай мясцовасці. Фойна – невялікая вёска паблізу Бялынічаў. Тут няшмат жыхароў, але менавіта ў такіх мясцінах замацоўваюцца прыватнікі са сваімі вытворчымі справамі. Есть свободная рабочая сила, скажем так, люди, которые не заняты сейчас у нас в сельской местности в связи с тем, что укрупнились сельскохозяйственное производство. Есть пенсионеры, которые еще хотят подработать. Ну и к тому же есть освободившиеся объекты. У вёсцы ліквідавалі сельскую краму. Будынак пуставаў, і яго ахвотна аддалі пад новае міні-прадпрыемства. Таварыства «Друць Інвест» заснаваў жыхар Мінску. Зараз у Фойна робяць санітарна-гігіенічную паперу з другаснай сыравіны. У цэхі працуюць вяскоўцы і жыхары райцэнтра, для якіх арганізавалі транспарт. Сейчас у нас работает 4 человека, это смена, и плюс мы стажируем людей для дальнейшего. То есть обучаем и продолжаем, чтобы они продолжали работать. У Бялынічах падкрэсліваюць, што прадпрымальніцтва ў раёне развіваецца паспяхова. Ад нятканых матэрыялаў і паралону да грыбоў. У вёсцы Аляшкевічы сёлета арганізуецца вытворчасць паліўных пілет, якія мяркуюць прадаваць на экспарт. Всегда рады тому, если к нам приходят и регистрируются. У нас это, конечно, и развитие района в первую очередь, и занятость населения. Ну и, соответственно, есть возможность заработать деньги. Увогуле у Магілёўскай области працюють больше за 9 тысяч субъектов коммерцийной деятельности. Алена Соловьева, Илона Иванова, Александр Тарасов. Новини регион.